вас шаноўныя сябры. Калектыў нашай рэдакцыі спадзяецца, што кожнас з чытачоў знойдзе ў свежым нумары полацкага лесніка цікавую і карысную для сябе інфармацыю. Аматараў спорту чакае рэпартаж са спартыгіяды сярод кіраўнікоў арганізацыі, прадпрыемстваў і ўстаноў полацка і полацкага раёна. Як палашане святкавалі міжнародны дзень сям'і, чытайце ў спецыяльным рэпартажы. Гандлёвазабаўляльны цэнтр манеж адзначыў свой першы дзень нараджэння. Пераканайцеся самі, свята жыве ў манежы. Дарэчы, нагадваю, што падведзены вынікі фотоконкурсу полацкіестнік плюс манеж раўно добры настрой, і ў суботу 11 чэрвеня мы запрашаем вас на ўрачыстае ўзнагароджанне пераможцаў, якое пачнецца ў 13 гадзін. Як і кожны тыдзень у свежым нумары газеты для вас падрыхтаваны тэматычны выпуск дзелавога аўторка. А наша першая старонка прысвечана святкаванню дня памяі ю фрасіні- полацкай, які палачані госці горада разам сустрэлі ў нядзелю. шаноўныя чытачы працягваецца подпіска на газету полацкі веснік раю аформіць яе адразу на пагоддзе уўсяго за 200 тысяч рублёў. васс чакаюць у кожным аддзяленні паштовай сувязі Полацкі веснік заўсёды ёсць што пачытаць.